Сегодня говорит только о здравствующих. Просит! Вяселле — самы важны, шчаслівы дзень у жыцці маладых. Усё павінна быць ідэальна. Нявеста самая прыгожая, жаніх надзейны, госці добразычлівыя, а бацькі самыя чуллівыя. «Мяшчанскае вяселле» — п'еса нямецкага драматурга Бертольда Брэхта, які жыў на пачатку 19 стагоддзя. Гэта п'еса на роздум, адлюстраванне таго, як ідэальны вобраз шлюбу ператвараецца ў эксцэнтрычную карыкатуру. Яркае тэатральнае прадстаўленне з пародыяй на тыповае вяселле гарадскіх жыхароў. Акунуўшыся ў саркастычны тон нямецкага драматурга, рэжысёр Ігар Казакоў паказаў звычайнае вясельнае застолле ў гратэскавай манеры. Яркія персанажы не пазбаўлены пачуцця гумару і самаіроніі, у вобразах якіх некаторыя змаглі пазнаць і сябе. Персонажи очень такие колоритные. Мы их решили всех в такой в карикатурной манере немножко, потому что в каком-то смысле это пародия, как бы пародия на настоящих людей, поэтому они все такие шаржированные, гротесковые. Это выражено в костюме, это выражено в декорациях, которые тоже как бы нарисованы. Спектакль напоўнен музычнымі і сапраўднымі цыркавымі нумарамі. Тут няма галоўнай ролі. Кожны персанаж займае сваё асабістае месца. Роля вясельнага завадатара дасталася бацьку нявесты ў выкананні Сяргея Пяткевіча. У яго свой прынцып наконт гумару. На вяселлі жарты да месца ў любой форме. Когда мне впервые рассказали об этом, потом всю ночь нельзя было уснуть. Говорили, например, что при сухотке спинного мозга Это неприлично. Нават практычна непрыкметная, маленькая і крохкая маці нявесты дакладна трапіла ў свой вобраз, з'яўлялася ў патрэбным месцы ў патрэбны час. Единственный человек, который имеет на меня влияние, это моя супруга, да. Вот она может меня построить, ну а остальных строю я. Мы долго ждали реакции в зале, чтобы понять, проходит вот наше видение, вот наша задумка, вот это вместе с режиссером, то, что мы тут натворили, лежит ли эта история в зале. И, как мне показалось, отклик появился, все хорошо, все замечательно. Где-то в серединочке был такой же: «А», выдохнули, хорошо, пошло. Мяркуючы па бясконцым авацыям, прэм'ера больш чым атрымалася. Вяселле ў роўнай ступені цікавы абрад і для моладзі, і для старэйшага пакалення. Задавальняе цікаўнасць адных і абуджае настальгічныя ўспаміны іншых. Весьма необычно для нашей публики, мне кажется. Необычно, весело и смешно. И местами есть о чем подумать. Весь спектакль, понимаете, был как-то одушевленный. Хотелось, и глаза горели и там, и там. Ну, интересно было очень. «Мяшчанскае вяселле» — гэта толькі пачатак. Наперадзе ў творчага калектыву БАТД яшчэ шмат падарункаў і сюрпрызаў для гараджан. Помимо сегодняшней премьеры, до конца текущего года мы планируем осуществить еще несколько постановок и порадовать наших зрителей. Ну и завершится этот год традиционно сказкой. Это будет «Волшебная сила» сказка. Все-таки наше подрастающее поколение, я думаю, что нам удастся создать атмосферу праздника, удастся создать атмосферу, в которой дети будут верить в волшебство, в добро, в светлое. 1 кастрычніка тэатр адзначае сваё 75-годдзе. Да гэтай даты запланаваны вечар, які адбудзецца 6 кастрычніка.